У гродзенскім раёне патануў 17-гадовы юнак. Трагедыя здарылася на возеры Рыбніца ў аграгарадку Азёры. На вадаём студэнт гродзенскага электратэхнічнага каледжа адправіўся лавіць рыбу. Па папярэдняй інфармацыі, на беразе ў хлопца, які хварэў на эпілепсію, здарыўся прыступ і ён упаў. Нашли этого молодого человека соседи, которые находились на водоеме недалеко. Они сообщили родственникам, а родственники уже вызвали и спасателей, и милицию. Но не пришлось спасать, потому что тело само находилось на суше, на берегу, а лицо, только голова находилась в воде. Дададзім, з пачатку года на вадаёмах Гродзеншчыны патанулі 32 чалавекі, тры з іх непаўнагадовыя. У цэлым гэта на 8 ахвяр меней, чым за аналагічны перыяд мінулага года.